Для того, каб стаць добрым архітэктарам, трэба шмат практыкавацца. І не толькі ў вучэбных аўдыторыях. Штогод студэнтаў архітэктурнага факультэта Брэсцкага тэхнічнага універсітэта запрашаюць у паход, асноўная задача якога – атрыманне вопыту. Мы практикующие архитекторы, мы пригласили еще архитекторов с разных других компаний, из Минска архитекторов. И так как в походе есть всех курсов студенты, у нас была вечером такая беседа, и мы менялись опытом. Удзельнікі пахода дзеляцца на атрады, у кожнага свая назва і колер. Студэнты спаборнічаюць паміж сабой за лепшую ідэю для стварэння інсталяцыі, але пераможцаў у выніку няма. Такім чынам арганізатары вырашылі навучыць студэнтаў працаваць з прыроднымі аб'ектамі і ствараць прасторавыя інсталяцыі. Мы сталкиваемся сейчас непосредственно с природой и с формами именно природными, естественными. И с ними иногда намного труднее, чем создавать искусственную. То есть искусственную форму мы можем вырастить каждый, и каждый может выстроить то, что захочет. А здесь мы должны подчиниться самой природе, и она главенствует над всеми нашими идеями. Поэтому сейчас у нас будет борьба именно, наверное, не друг с другом, а именно с природой. Стварэнне макета планеты Зямля таксама важная складаючая для удзельнікаў пахода. Чырвоныя стужкі – прыкмета таго, што прыйшла восень. Мы делаем такой планетарий из подручных материалов природы и объединяем создание природы, чувствуем себя маленькими принцами. Праектаванне ў працэсе навучання ва ўніверсітэце – гэта камп'ютары і раздрукоўкі. Тут жа студэнты на практыцы спрабуюць зрабіць маштабныя аб'екты з дапамогай вяровак у рэальнай прасторы. Тацяна Ігнатавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».